Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Номер 4. Вокзал. Завод ліцця і нармалей. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Карповіча. прыпынак. Вуліца Карповіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Сялянская. прыпынак. Вуліца Сялянская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Плошча Леніна. Паважаныя пасажыры, своечасова рыхтуйцеся да выхаду. Падчас руху трымайцеся за поручні. Прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Цирк. прыпынак. Цирк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Фабрика 8 сакавіка. прыпынак. Фабрика 8 сакавіка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універмаг Гомель. прыпынак. Універмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універсітэт імя Францыска Скарыны. прыпынак. Універсітэт імя Францыска Скарыны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Гасцініца «Турыст». Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак. Гасцініца «Турыст». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства «Рамбыттэхніка». прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Рамбыттэхніка». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Тимофеенкі. Паважаныя гамяльчане і госці нашага горада. Вас вітае камунальнае унітарнае прадпрыемства «Гар-Электратранспарт». Жадаем прыемнай паездкі. Заўсёды рады бачыць вас у ліку сваіх пасажыраў. Прыпынак. Вуліца Тимофеенкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Чангарскай дывізіі. прыпынак. Вуліца Чангарскай дывізіі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Прадпрыемства «Гар-Электратранспарт». прыпынак. Прадпрыемства «Гар-Электратранспарт». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Герояў падпольшчыкаў. прыпынак. Вуліца Герояў падпольшчыкаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Завод самаходных комбайнаў. Уважаемые пассажиры, филиал Горэлектротранспорт ОАО «Гомель-Облавтотранс» приглашает на обучение по профессии водитель троллейбуса граждан в возрасте от 21 года с дальнейшим трудоустройством на предприятии. На бесплатные обучающие курсы зачисляются мужчины и женщины, прошедшие собеседование и соответствующую медицинскую комиссию. Наличие водительского удостоверения не обязательно. Ждем вас в нашем большом дружном коллективе. Телефон для справок 21 18 36. прыпынак. Завод самаходных комбайнаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Фадзеева. прыпынак. Вуліца Фадзеева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Пожарная часть. прыпынак. Пожарная часть. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Осіпава. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што пры адсутнасці білета і намеры набыць яго ў вадзіцеля, пасажыр абавязаны ўваходзіць у транспартны сродак праз пярэднія дзверы і да пачатку руху тралейбуса набываць і кампаставаць набыты білет. прыпынак. Вуліца Осіпава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак маладзёжная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак
Аўтацэнтр Рено. Паважаныя пасажыры, не забудзьцеся своечасова пракампасціраваць абанементныя талоны. На лініі працуе кантроль. Прыпынак. Аўтацэнтр Рено. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Тэкстыльная. Прыпынак. Вуліца Тэкстыльная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Магілёўская. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак. Вуліца Магілёўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства Гомельбуд матэрыялы. Прыпынак. Адкрытае акцыянерное таварыства Гомельбуд матэрыялы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Завод ліцця і нармалей. Паважаныя пасажыры, своечасова рыхтуйцеся да выхаду. Падчас руху трымайцеся за поручні. Прыпынак. Завод ліцця і нармалей. Канцавы.